Паважаныя землякі, паважаныя беларусы. Сёння, 24 чэрвеня 2023 года у Варшаве адбыўся вальны сойм нацыянальна-вызвольнага руху «Вольная Беларусь». Сюды з'ехаліся дэлегаты з шмат якіх краінаў Еўропы і абмяркоўвалі пытанне аб лёсе нашай бацькаўшчыны Беларусі. У выніку тых падзей, якія адбываюцца ў свеце, і ў выніку нашых ацэнак мы, сойм «Вольная Беларусі», прынялі наступную заяву, якую я зараз зачытаю. Падзеі ў Расіі, гэта значыць канфлікт вайсковых структураў «Вагнер» з камандаваннем расійскай арміі, набываюць характар, які можа прывесці да рэзкіх пераменаў у Расіі і да ўпадку рэжыму Пуціна, а за ім і да ліквідацыі рэжыму Лукашэнкі. Мы, вальны сойм нацыянальна-вызвольнага руху «Вольная Беларусь», які сабраўся сёння ў Варшаве, звяртаемся да людзей Беларусі падрыхтавацца да пераменаў у нашай краіне. Антыбеларускі рэжым Лукашэнкі мусіць быць ліквідаваны. Рыхтуймася выйсці на вуліцы і плошчы, займаема будынкі ўлады і ствараема органы часовай улады. Ствараема органы мясцовага самакіравання і нацыянальныя дружыны аховы дэманстрацыяў і жыцця людзей. Неабходна займаць прадпрыемствы і выставіць ахову заводаў і страйкамаў. Заблакаваць аэрапорты. Заняць тэлебачанне, радыё і белтэлекам. Звярнуцца да міліцыі і войска, не выступаць супраць народа. Падтрымаць беларускія вольныя збройныя сілы. Высылайце дружыны са зброяй на мяжу, каб забяспечыць пераход праз мяжу для патрыётаў вольнай Беларусі і для беларускіх узброеных сілаў абароны айчыны. Як толькі пачнуцца масавыя выступы людзей, беларускі нацыянальны сакратарыят руху «Вольная Беларусь» вяртаецца ў Беларусь дзеля дапамогі народу ва ўстанаўленні беларускай народнай улады. Жыве Беларусь, слава айчыне!